Вітаю спадарства, з вами падкаст вальнадумства. І сёння ў нас у гасцях Яўген Караулаў, кандыдат у каардынацыйную раду і лібертарыянец, таму менавіта ён і ў нашым падкасці. Яўген, распавядзі трохі пра сябе. Всіх вітаю. Так, клічуся Яўген Караулаў. Я беларускі палітык, удзельнічаю ў беларускай палітыцы, дзесьці прыкладна з 2017 года. Удзельнічаў у розных палітычных кампаніях. Чаму 17-го? Таму што мне хацелася стаць дэпутатам Мінскай гарадской рады. Я для этого выступіў у «Гавары праўду». І чаму уступіў? Таму што тады это было пасля 2015 года, тады папулярнейшы і адзінай апазіцыйнай кандыдаткай была Таццяна Караткевіч. Мне агулам спадабалось, плюс просто пра іншых арганізацый амаль нічога не чуў. І вырашыў да іх давучыцца, таму што ў меня не было досведа, але вот хацелася стаць дэпутатам, там неяк змяняць Мінск. І тым болей я вучыўся на эканаміста, і мне хацелася ўжо неяк у жыцці прымяняць мае веды, якія атрымоўваю. Змяніў штосьці ў Мінску? Пераехаў, вось. Адзіная змена, на жаль. Вось. Потым працягваў удзельнічаць у розных арганізацыях. У 2019 годзе я з сябрамі, у тым ліку з Алексеем Лазаревым, мы стварылі моладзевы блок, каманду маладых кандыдатаў у дэпутаты. Я быў наймалодшы кандыдат у дэпутаты палаты прадстаўнікоў. Але, як ведаеце, нікога з нас не бралі, дакладней не прызначылі. Ось, потым я паехаў валантэрам у Румынію, вярнуўся 5 жніўня, спецыяльна на выбары у 2020 годзе. Быў у камандзе Андрэя Дмітраева, таму што ён ідзе ад «Гавары праўду», адпаведна, я і павінен быў яго падтрымоўваць. Вось, дапамагаў ему неяк сацыяльнымі сеткамі асноўным, але это быў онлайн. Вось, пасля гэтага я паступіў у жніўні там канцы ў магістратуру ЕГУ, публічная палітыка, вучыўся онлайн. Я не лічуся героем, які там здольны нейкія сілы метады барацьбы, таму збольшага хадзіў на мірныя пратэсты, таксама намагаўся неяк бюракратычна перамагчы нашу ўладу. І вот мой сябра мне пісаў розныя скаргі, там, напрыклад, тады памёр адзін дэпутат, здох, і па правілах ЦВК павінна было праводзіць выбары. І вот я напісаў ЦВК правесці выбары, яны мне адмовілі, я пайшоў па судам, дайшоў да Верховнага суда, выбары так і не правялі спецыяльна для яго. Балатаваўся ўсход, але была мёртва-рождзеная структура. І вот 17 красавіка 21 года мы з Лёшай разам паляцелі на самалёце з Мінска ў Кіеў наведаць сяброў, але потым я ўжо вырашыў не вяртацца. Потым паехаў у Літву, там трэба было зрабіць дакументы, каб па Эразмусу паехаць у Кіев. Жыў у Кіеве паўгады, адзін семестр. 5 лютага пераехаў з Кіева ў Вільню, 22 года. Вось, мне неяк такіх штуках везе, таму што я з Мінска, калі выязджаў, это таксама было дзе-то за 3 тыдні да пасадкі Ryanair з Пратасевічам. Вот з Кіева пераехаў да паўнамаштабнага ўварвання Расіі. І в універы я пазнаёміўся з Андрэем Казакевічам, зараз ім працую, інстытуце палітычнай даследавання палітычная сфера, арганізоўваем розныя даследаванні, таксама прэзентацыі, канферэнцыі, міжнародны кангрэс даследчыкаў. А маё самае, для мяне важнае, любімае, это тое, што я тэхнічны арганізатар беларуска-украінскага экспертнага форума імя Астрожскіх. Ён уже двойчы адбыўся ў Львове.
І это важна, тому што раней як бы беларускія і украінскія палітычныя колы змагарскія паміж сабой ніяк не супрацоўнічалі, і звычайна як бы што ўлада там только глядзела на эканамічныя сувязі, а палітычна там Еўрасаюз, Расія, так і ў Беларусі Еўрасаюз, Расія, Украіны, ну, адзін аднаго мы не разглядалі і мала што пра адзін аднаго ведалі. Вот цяпер я арганізатар першого этого форума, які ў 22-м годзе прыйшоў у снежні, і у 23-м прыйшоў у лістападзе. Вось, вернусь да палітычнай сваёй часткі. На пачатку 23-го года далучыўся да Коордынацыйнай рады другого склікання, і разам з іншымі маладымі людзьмі, тымі, хто займаецца моладзевай палітыкай, мы стварылі фракцыю «Моладзевы наступ», якая адна з немногіх фракцыяў, якая жыва дагэтуль, і мы балатуемся у Коордынацыйнай радзе трэцяга склікання. Зараз будуць выбары, і мы ідзем пад апошнім нумарам 12. А куды вы наступаеце, калі не секрет? Наступаем на што? На дзедоў. Ну, у сэнсе, да, што як бы вельмі нават у мінулай радзе дастаткова было эйджызма, гамафобіі, там, ну, як бы, калі там нешта кажаш, там хтосьці мог усміхацца, о, там, малады. Ну, это, прынамсі, так успрымалася, і мы хацім вось прынесці, як бы, новую палітыку, каб моладзь паважалі, слухаліся, тому што, ну, як бы, калі будуць толькі людзі старэйшага ўзросту, то проста не будзе змены пакаленняў, і, як бы, ну, атрымаецца такая міні-Беларусь, дзе зноў людзі вот только старыя. А мы хацім новай палітыкі. Вот у нас, напрыклад, фракцыя было, што кожны месяц у нас змяняецца лідар, каб усе маглі паспрабаваць сябе на лідарскай пазіцыі, там, засядаць у нарадзе фракцыю. Ты сабе паспрабаваў? Да, але... Як? Ну, прикольна, там удзельнічаў у розных спрэчках, там, ну, не такія больш былі бюрократычныя, я думаю, не вельмі это цікава, але, да, у нас там нават, ну, апошнім жа месяцы, калі, як бы, уся Коордынацыйная рада рыхтавалась да выбараў, так у нас, як бы, не змяняўся лідар, там, тому што ўжо, як бы, амаль канец. Яна, ну і сама Коордынацыйная рада другого склікання, можна 3 этапы выдзеліць. Вот яна стварылася, напісала статут, потым правяла слуханне АПК, і потым рыхтавалась да выбараў. Таму была не вельмі эфектыўна, ну, што ёсць. Ну ладно, давай ДКР, гэта будзе наша асноўная тэма выпуску ўвогуле. Давай трохі пра цябе размаўляем. Як ты сустрэў пачатак паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне? Ці не ўбіла гэта вайна у цябе лібертарыянца? Ну, у меня просто ёсць некаторыя сябры, якія позна ложились спаць, і, адпаведна, яны ўжо просто не заснулі ту ноч, як бы ўсё сачылі за навінамі. В этом плане мне пашчасціла, я паспеў выспацца, таму што потым наступныя 3 дні яны просто слілись у нейкі адзін дзень. Ты як бы прачынаешся, чытаеш навіны, ну, бывае, паеш, все, ідзеш ложиться спаць. Ну, першы дзень там хадзіў на мітынг да амбасады Расіі, там быў вялікі мітынг у Вільні. Ось, потым все, ідзеш спаць, прачынаешся, і зноў так па колу, это, не ведаю, дня 3, можа, тыдзень цягнулася, і, ну, все, не працуеш, нічога, не ведаю. Людзі, конечно, там, ты, якія працавалі, яны моцныя. Я, ну, просто все, читаеш, як бы, я ў галаве чамусьці было, я разумею, там Украіна не ў НАТО, всякое такое, но чамусьці НАТО пішацца за Украіну, разбомбіць нарэшце эту Расію, все, конец, разбомбіць Расію, значыць, і прайграе Лукашенко, і, значыць, мы ўсе вернемся. І, ну, все, як бы, это скончыцца. Это шах, але, ну, да, як бы, Украіна ж не ў НАТО, ўсё ж такі, але я хаця б дапамагаюсь, таму, як бы, вот, все это цягнецца. Ну, лібертарыянства, да, цяжка будаваць лібертарыянства ў краіне, калі існуюць дыктатуры, якія, як бы, ўсе твои юрысдыкцыі могуць просто разбомбіць, уварвацца, знішчыць. І таму што, ну, вот,
Еўрасаюза і ну лібертарыянства як бы галоўная каштоўнасць як бы чалавек і яго там, жаданні. А для России ну, Путина там асабісты як бы чалавек это просто юніт у нейкай геапалітычнай гульне, ну памёр як бы Бабы яшчэ наражаем нового там бацькам дадзім эту Волгу газель не ведаю что там ладу. Да, я в этом машинах не вельмі разбираюсь, просто памятаю навіну як бацькам далі какую-то белую машину замест загінула сына. Як ты думаеш, ці ўвогуле ёсць у лібертарыянскіх такіх нават вялікіх супольнасцяў шансы супраць дыктатур, якія ну вайскова просто больш эфектыўныя? Ці можам мы вось на краю Еўропы будаваць Беларусь як якусь такую больш лібертарыянскую структуру? Ці можам мы умоўна там адмовіцца ад войска і зрабіць яго прыватным? Ці ўсё ж такі гэта нереальна у наших умовах? Ну, я веру у паступовае лібертарыянства, да, як бы как не ў адзін дзень мы там вырашаем, що ліквідуем Республику Беларусь, теперь у нас ААА Беларусь. Да, ну что поступово, да, будем там скрачаться разные регуляции, колькость там чиновников, и в один просто день их не застанется. Не ведаю, ці доживем мы до этого момента. Я верю, что такое можливо, и что такое треба робить, как бы, потому что вывучал экономику и учили, вот, что рынок лепш за ўсё ведаю, што патрэбна людзям, які бы я ўжо бачу плакаты Яўген Караулаў, я пацісну руку апошняму чыноўніку. Ну да, это можам зрабіць у будучыні. Вельмі чакаю. Але павернемся да каардынацыйнай рады. Ты трохі ўжо пра яе распавёў. Як там, дарэчы, Алана? Яна вось была ў гэтым першым скліканні і за гэта, і, як я думаю, адсидзела свой срок. І яна ўжо гатовая знову працаваць. Ну, Алана сидзела па справе студэнту, колькі памятаю, і ну зараз, да, вось далучылась до нашего спіса, і актыўна там ходзіць на інтэрв'ю, дапамагае ну нейкія сталёвыя сувязі там, каб у нас былі вот івенты мы праводзім, да, у Польшы вешалі нашы плакаты в барах, там іншых месцах, каб людзі ведалі пра нас, прыгаласавалі. Ну, тобто маладзец, так. Ну так. Адразу пытанне, калі ёсць гендерныя квоты ў КР, пра гэта мы даволі шмат размаўлялі з Францішакам, чаму няма расавых квот? Ну, я на вашем баку, там можна до бесконца ці квоты придумляць, чаму там расавых няма, чаму няма нацыянальных, в Беларусі не только беларусы жывуць, там чаму няма ўзроставых, як бы тут я вас разумею, падтрымоўваю, ну але вот большасць вырашыла, што гендерныя квоты, нават это ж не зусім гендерныя квоты, это жаночыя квоты. Половые. Да, тому што яны толькі на жанчын распаўсюджваюцца. Там можа быць спісак, які там цалкам жанчын, там, ну, тэарэтычна мог быць такі, не было бы ні ў аднаго мужчыны. Але да, вось, такого не было. Но модзел наступ перавыканаў план. У нас найбольшы адсотак жанчын, 60%. І вось. Тобто план перавыканалі нават. Ну да. Таму так, можна лічыць, што мы не падкаваліся этим вымогам бюракраты і просто у нас было і так шмат маладых кандыдатак. А наколькі вось ты вывучаў сваіх супернікаў? Тобто іншыя вось гэтыя партыі, протапартыі, наколькі ты ведаеш, за што яны топяць, ці можаш ты выдзеліць такія магістральныя ідэі, якія цікавяць беларусаў зараз, ці ну, вот, палітыкі, якія ідуць у КР, думаюць, што беларусаў цікавяць такія-то ідэі. Ну, там, распавядзі трохі, за што вы топіце, і асноўныя ідэі, за якія топяць іншыя партыі, калі ты ведаеш.
Ну, збольшага у нас падобны, я бы хутчэй тут уже не на праграмах рабіў акцэнты на людзях, які ў гэтых праграмах. Вось, таму што нават з мінулай КР шмат хто далучыўся да розных спісаў. Як бы ведаючы гэтых людзей, мне ёсць агромныя сумневы да эфектыўнасці ўсяго спіса, раз яны ўзялі такого чалавека. Вось. Основная мэта моўдзяў наступа — это вот у нас есть такая супер мэта, это 1 мільён 5гадовых шенгенскіх візаў для беларусаў за 5 гадоў, каб іх зрабілі. І мы лічым, што это мэта цалкам магчыма, таму што вот зараз у Італіі план на год 50 000 візаў, то бок за 5 гадоў это... Для беларусаў? Да, ці да. ўвогуле? Не, для беларусаў. І, адпаведна, амбасада Італіі вось у Мінску, такі план. І, адпаведна, за 5 гадоў это уже чвэрць мільёна візаў. То бок дастаткова 4 амбасады, ўсё, будзе мільён, але амбасадаў, агулам шенгенскіх краінаў 29, не ўсіх ёсць амбасады, але, вялікая колькасць, тут галоўнае, супрацаваць, каб рабіць прамоцыю, прапагандаваць, каб давалі беларусам больш тэрміновыя візы і больш масава, таму што нельга, каб Еўропа зачынялася ад Беларусі, таму што тады беларусы застануцца адзін на адзін з Расіяй, і это будзе дрэнна. Людзі проста не будуць ведаць, як жыве Еўропа, а калі яны не будуць ведаць, то як мы можам прапагандаваць еўрапейскія каштоўнасці, правы чалавека, это ўсё. І таму намагаемся бароцца з гэтым плотам, які з'яўляецца, таму што некаторыя краіны Еўросаюза, Літва у авангардзе, там вельмі дыскрымінуючыя меры для беларусаў пастаянна хоча прыдумаць. Агулам адчувалі, што літоўцы проста не любяць всех замежнікаў, тому што там пастаянна ў навінах дэпартавалі гэтых, а давайте эти новыя абмежаванні. Там недавно уже разабрались з рускімі, перайшлі на беларусаў, разабрались з беларусамі уже да украінцаў. Там было першае, што ў мінулым годзе яшчэ ёсць у них дзяржаўная камісія з мовы, наколькі памятаю. Там у Літве супрацоўнік павінен ведаць літоўскую мову. А з-за паўнамаштабнага ўварвання для украінцаў зрабілі паблажку, дазволілі працаваць... это слово. Зменшылі вымогі ведаць літоўскую мову, і шмат хто працуе. Але эта камісія кажа, слухайце, ім трэба ведаць літоўскую мову, а то ўсё, не змогуць працаваць. А зараз чытаў, што прэм'ер-міністр Літвы сказала, што там так званыя ухілянты, я так бачу, што украінцы пішуць, калі яны будуць у Літве, то ім проста не будуць працягваць від на жыхарства, і каб яны вярталіся ў Украіну, прызыўнікі. Таму не толькі беларусы яны не ляліся. Усім зараз цяжка на ўсходзе Еўропы. Як заўжды, усходнія народы і Расія. Вось, а ты казаў пра не зачыняць межы. Ці кажаш ты толькі пра турызм, ці вось ёсць праблема, што Беларусь стае такім хабам для Расіі, праз якой там везуць тавары. Хоць у нас мы не першая скрыпка ў гэтым аркестры, але ўсё ж такі штосьці праз Беларусі возяць. Ці трэба санкцыі яшчэ больш уводзіць, таму што ўсё ж такі Беларусь дапамагае Расіі у яе агрэсіі. Санкцыі патрэбны, таму што это як від пакарання, там за злачынства у тым ліку, парушэнне правоў чалавека, але яны павінны больш стасавацца, уласна кажучы, самому рэжыму дзяржавы, таму што напрыклад, літоўскі сейм хацеў прыняць закон, які забараняе людзям з літоўскім ВНЖ больш чым адзін раз на 3 месяцы ездзіць у Беларусь. Як гэта ўплывае на рэжым, для мяне загадка. На шчасце, сейм не прагаласаваў за эту прапанову, але прычым тут рэжым? Трэба ўводзіць санкцыі, якія непасрэдна б'юць па рэжыму.
па дзяржаўных прадпрыемствах. Там, памятаеш, у 2020 годзе нават была аплікацыя, якой можаш сканаваць тавары мог сканаваць тавары ў краме, і яно себе паказвала там типа ці ўдзельнічала гэта прадпрыемства у фальсіфікацыі выбараў. Вось яны маглі б таксама нешта такое рабіць, тому што ў Беларусі ж ёсць і прыватны сектар, яго трэба напэўна падтрымоўваць, хаця бы не абмяжоўваць, вось так я б сказаў, таму што ўсё ж такі, на мой погляд, 2020 год у тым ліку быў магчымы, бо змянілася структура беларускай эканомікі, стала больш прыватнага бізнеса, які яшчэ і убачыў, што дзяржаве на ўпліваць. Яны плацяць падаткі, дзяржава тут забавязана нешта рабіць там з каронай, напрыклад, вот, і всякае такое, там па-хамскі нават нахабна вела. Вось, таму, да, трэба вот такія санкцыі, якія там, вот, там, менавіта, відавочна, да, што людзі, конечно, ахвяруюць, там, напрыклад, якія працуюць на дзяржпрадпрыемствах, але, мне здаецца, да, это тут уже нічога не зробіш, на жаль, вот такая сітуацыя. Але калі санкцыі просто, вот, типа, не пускаем людзей, як гэта ўплывае на рэжым, не ведаю. Так. Тобто еканамічні санкції ти плюс-мінус підтримуєш, хоч і не супроть всіх, але ось санкції супроть особистого життя людей, супроть там тур, наприклад, поездок. Там санкції, от було б круто, коли б, така є ідея, вона вітала, зробити для білорусів безвіз, але треба при гэтым неяк ведаць, які беларусы удзельнічалі там пратэстах, дапамагаюць Расіі, каб гэтым беларусам быў забаронен, напэўна, уезд у Евросоюз. Там всяким амапаўцам, міліцыянтам, суддзям, так званым. Вось. І, конечно, супраць такіх людзей таксама трэба санкцыі уводзіць, каб былі хаця б нейкія наступствы раз за злачынства. Да, а просто по такой логике ты умовный мапавец. По-перше, их и так не тое, каб там выпускаюць. Але ты там прарэжымны чувак, з'ездзіў у Еўропу, там побачыў, як жывуць людзі, што там не все толкаюцца там за ежай, а нормально жывуць, то можа яны таксама могуць змяніць свае погляды. Ці ўжо ўсё, тыпу, калі ты 50-гадовы ябаська, то как бы good game well played. Можа і зменіш, але просто, мне здаецца, это несправядлівым да іншых людзей, якія там неяк змагаліся, і ў выніку, у них шмат якія правы парушаюцца, вот этого амапаўца, атрымоўваецца, што ён можа біць людзей і карыстацца такімі ж прывілегіямі, там, ездзіць у Еўропу. Все-таки ж павінны быць нейкія наступствы. Калі ён хоча ездзіць у Еўропу, павінен сысці тады за мапа, можа, неяк. Покаяться. Да. Прыпаўсці на коленях да офіса Ціхановскай. Ці крыцца нарады. Так, окей, давай павернемся. Я зразумеў пра вашы планы. УКР, як ты думаеш, наколькі ўсё гэта рэалістычна, наколькі КР штосьці можа рабіць, які ў яго ёсць магчымасці у першую чаргу, таму што выглядае, што не так уж шмат улады ў яго ёсць. У крынцы-нарады же няма улады ў Беларусі, адпаведна, там шмат хто кажа, навошта крынцы-нарады неяк не ўплываюць, да, мы не ўплываем, калі мы хаця б на 1% ўплывалі неяк на падзею Беларусі, напэўна, было бы, да, вельмі класна, шмат чого маглі б змяняць, але зараз асноўна наша это міжнародная праца, тому што крынцы-нарада, яна прызнаецца літоўскім сеймам, там еўрапарламентам, палатай прадстаўнікоў, напэўна, іншымі парламентамі. Мы можам выкарыстоўваць гэты статус для того, каб у тым ліку аб'яваць нашы візы, тому што это дазваляе нам сустракацца з амбасадарамі розных краінаў, там, іншымі чыноўнікамі, палітыкамі, таму што, груба кажучы, яны нас успрымаюць як протапарламент, хаця афіцыйна крынцы-нарада это прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл і арганізацый грамадзянскай супольнасці. Угу. Вось.
А вось як ты думаеш, вось у меня есть такая мара, што беларусы стварылі, ну пакуль Лука на сваёй пасадзе, каб беларусы стварылі экстэрытарыальную такую дзяржаву, чтоб у нас был свой парламент, у нас там был свой пашпарт, там можа быць прэзідэнт, калі ён патрэбен, пры гэтым без сваёй зямлі. Ці рэальна гэта, і ну ці увогуле беларускія сілы, ну, унутры беларускіх дэмакратычных сілаў ёсць такія ідэі, ці рэальна да іх можна рухатись? Не, ну калі без зямлі, так мне напэўна здаецца зараз. Я просто ну часам так жартам думаў, у навінах же часам бываюць навіны такія, што там у Іспаніі ці Італіі прадаюць нейкую вёску, тому што все людзі з'ехалі, там засталіся дамы. Я думаю, блин, чаму просто дэмакратычныя сілы не набудуць гэтую вёску, і вот і будзе у нас там дзяржава свая. Вось, але да, калі сур'ёзна, то ну калі без зямлі, так мы уже амаль дзяржава. У нас ёсць умоўна войска, типа протапарламент, урад, прэзідэнт, у нас ёсць універсітэт, там умоўна нават какое-нибудь міністэрства аховы, ну байсоў там, да, дапамогі там сацыяльна нейкай, іншыя праграмы, магчыма будзе пашпарт, але я мне уже ўсё больш скептычна да этого ставлюся. І які там яшчэ, ну валюты свае няма. Ёсць этот вот беларускі бізнес, да, праз аплікацыю на Беларусі его можна знаходзіць. Вот такая штука ёсць, можна як бы жыць нават у сваім беларускім мірке і перасякацца з рэчаіснасцю, только калі табе трэба у сельнію, у жонт, адміністрацыю раённую там в Украіне. Ну, я маю на ўвазе взаимодзейнічаць з дзяржавай, якой жыеш, там неяк у плане легалізацыі падаткаў. І нават, дарэчы же, нават зараз у нас падаткі ў некаторай ступені свае ёсць, ну, у тым плане, што у Літве, Польшы, напэўна, можа, у іншых краінах, ну, але зараз у Літве, Польшы папулярна, што ты можаш падаткі, які ты плаціш, там можаш 1,5% накіраваць у любую арганізацыю. І вот людзі там накіроўвалі розныя беларускія арганізацыі, якія зарэгістраваны там Польшы ці Літве. І нават, ну, колькі памятаю, Новая Беларусь, она вот таксама збірала эти грошы, а потом людзі ў аплікацыі маглі галасаваць за нейкую ідэю. Там вот у Вільні, памятаю, бібліятэка, здаецца, так зрабілі нейкую. Вось, таму нават падаткі адносна ёсць. Цікава, колькі грошаў вот прынеслі вот гэтыя людзі з Літвы і Польшы. Наколькі гэта вялікія кошты. Блин, вот там... не ведаю, можна это паглядзець, напэўна, можаш, усе ж зарэгістраваныя арганізацыі павінны рабіць справаздачу, магчыма, это можна знайсці. Можна паглядзець. Да. Ну там, дарэчы, шмат же айцішнікаў, таму, можа, не так-то і мала грошай. Да, калі мы ўжо пра фінансаванне пачалі, а як працуе КР? Типа, ці ёсць у яго грошы ўвогуле? І ці все працуюць на валантэрскіх? Все працуюць на валантэрскіх, акрамя тэхнічнага персаналу, так можна казаць. Ну, у нас ёсць сакратарыят, і ў ім ёсць людзі, якія, напрыклад, ну, СММ займаюцца, робяць нататкі, ну, рабілі паседжанняў, там, адказваюць за камунікацыю, і гэтых людзей наймалі, яны не сябры Координацыйнай рады. Усе іншыя, там, спікер, глава сакратарыята, сябры КР, ніхто грошай не атрымоўвае, вот, галоўны бой, ну, типа, это... вельмі, як бы, ты пастаянна атрымоўваеш хейт, типа, вот, там, сидзіце на грантах і гэтак далее, але, як бы, ну, напрямую ніхто грошай не атрымоўвае. Трэба нешта, нейкія праекты рабіць, каб атрымоўваць грошы. Так просто ніхто не дае, только таму, што ты там сябра этой рады. Вось. Да. Так, секунду. Што мне ноут? Окей. Апошні раз. Мы не першы раз просто записываем гэты відос. Першы раз мы паразмаўлялі шмат часу, але не запісалась просто. Таму мы гэта робім по другому колу, і трохі по другому колу гэта цяжэй. Так, да, пра што мы... Да, я думаю, наадварот, таму што у нас была умоўная рэпетыцыя, зараз уже, як бы, я і ты ведаем, як можна, напрыклад, думку карацей сказаць, там,
я думаю, будзе нават лепш. Добра. Тады можаш трохі распавесці больш падрабязна про вашу фракцыю, партыю, ваш спісак, таму што вось у цябе ёсць такі час трохі прарэкламаваць сярод лібертарыянцаў ваш движ. Вось ёсць 5 хвіліначак. Да, глядзіце, мне просто уже спаткалася з некаторай крытыкай, вот вы там не кажаце пра нейкія законы или там што ў Беларусі будучыню будуць рабіць, але это і зараз шмат хто там канстытуцыі піша, там законы аб вяртанні маёмасці, кампенсацыях, але мы яшчэ не ў Беларусі і невядома калі там будзем. Мы больш акурат наш спіс канцэнтраваны на бягучых пытаннях і тых магчымасцях каардынацыйнай рады, якія ёсць. Это менавіта міжнароднае прызнанне яе і мы наша мэта пра візы, я уже распавядаў, 1 мільён 5гадовых шенгенскіх візаў, таксама праца з моладзю, студэнтамі, каб моладзь магла больш выязджаць за мяжу, навучацца і ў будучыні вяртацца, акурат будаваць эту новую Беларусь, потому что калі мы не будем этого рабіць, то ёй прыйдзецца ездзіць у Россию, а ніхто этого бы не хацеў. Вось, нас там да, основное это праца з моладзю, моладзевы наступ таму называется. Іншыя праграмы там в основном все вакол Еўропы грунтуюцца, там што таксама беларусаў трэба менш, але розныя акцэнты ў кожную, там кто-то прыняць рэзалюцыю, там, хотя ёсць, конечно, там Максим Шабуцкі і Воля, у них там больш какую-то вызваленчую войска, армію. І што ты пра іх думаеш? Ці рэальна іх ідэі, ці ёсць у беларусаў такі запас энергіі, каб гэта все ствараць? Таму што по майму разуменню такі вялікі патэнцыял вось у гэтым плане быў на пачатку паўнамаштабнага ўторгнення, калі беларусы там пісалі словы падтрымкі, данацілі, ехалі на фронт. А зараз все ж таки мне здаецца, што мы ў палітычнай такой яме, калі зараз просто мінімум палітычнай актыўнасці, мінімум, я уже не кажу пра такія радыкальныя напрамкі працы. Як думаеш, ці реально тое, што яны кажуць? Першае, тады не разумею, для чаго тут каардынацыйная рада, для того, каб ствараць сваё войска. Па-другое, зараз это хутчэй нерэальна, потому что ані Літва, ані Польша і нават Украіна, я так разумею, не дадуць это зрабіць, каб это было нейкае войска, там, якое практыкавалася, умоўна, на каардынацыйнай радзе ці Ціхановскай, і яны ж яшчэ і лічаць, што не будем заходзіць у Беларусь, тады не будем правакаваць Лукашенка там для ответных дзеянняў, хотя ён же цалкам падпарадкоўваецца Пуціна. Пуцін скажа, так Лукашенко і зробіць. Я ў гэта не веру, дарэчы. Я ў гэта не веру, я думаю, што ён якась там балансуе, што ён там, тыпу падманвае Пуціна, кажа, там мы там трымаем там мяжу, там толькі мы пойдем там павярнуцца этой змагары. Просто а навошта тады Лукашенко кажа, вось Полкаліновска, там Кобрын гатовіцца захапіць. Ёсць же якась мэта. Тобто я не думаю, што ён гэта... Так это ён же для ўнутранага электарата. Можа быць, а я думаю, што і Пуціна, то што Лукашенко, калі ён адправіць сваё войска паміраць ва Ўкраіну, то ён яго восстановіць не зможа хутка. Это... так пачакай, это ён, конечно, это все робіць, там, я так думаю, прадае эту ідэю, што вось я дапраўлю сваё войска, хто будзе абараняць мой рэжым, там не трэба, і можа быць, Пуцін просто слухаецца эти парады, але калі ў нейкі момант Пуцін вырашыў, все, Лукашенко павінен даслаць свае войскі, так сказать, таксама заляпацца ў крыві, то ён дашле. І тым болей зараз сам же казаў, што того, что Беларусь напрямую не удзельнічае ў вайне, не прызнаецца агрэсарам нават ва Ўкраіне, так? Афіцыйна, я маю на ўвазе дакумент, тому што Расія ж афіцыйна там краіна-агрэсар, а Беларусь была толькі на словах, то супраць Беларусі менш санкцый. Это Расію, тым ліку, дазваляе іх неяк абыходзіць.
Таму можа у гэтым таксама ёсць нейкі плюс, да, для России, что тым больш у Беларусі як бы маленькае войска і карысцяў будзе напэўна яшчэ менш, чым вот зараз можа атрымоўваць. НПЗ ёсць у Беларусі таксама. Что? НПЗ ёсць у Беларусі таксама, расійскія нафтапераробчыя заводы іх бомбяць, а беларускія не бомбяць. Да. Так у Беларусі ўсё два разбомбіш і ўсё, няма больш НПЗ у Беларусі. І так, да. Ось. Таму, да, я не веру, што это магчыма. І не ведаю, прычым тут Координацыйная рада, калі толькі вот адзін міжнародны рэсурс. Хаця, пры гэтым, калі бы хто месяца 4, да, сказаў таму, што Макрон скажа, што можа трэба будзе ўвесці французскія войскі ва Ўкраіну, таксама было б вельмі дзіўна і нерэальна. А зараз уже як бы абмяркоўваецца часам, як бы уже такое было ў сваіх. Такая Ціхановская так скажа, типу, все, я сваё войска уважу, дапамогу Украіне, а ўвесь свет будзе думаць, а на што ебанулась. Да, і все, больш з намі перастануць сустракацца, і все. Карацей, ты думаеш, што гэта малаверагодна, што зараз можна гэтую тэму якось рухаць? Да, тым более пра бюрократычную міжнародную структуру Координацыйнай рады. Я думаю, тут трэба ўжо больш з Украінай размаўляць, у якой уже ёсць беларускі полк, беларуская баявая адзінка. Ну, просто гэтая адзінка такая сама не вельмі дагавораздольная. Да, шмат чуў пра это. Ну, тым не менш. Ну да, так, шмат пра это чуў, але ну што ёсць. Так. Окей. У прошлый раз пра што мы яшчэ паразмаўлялі? Столькі тэм, здавалось, было, а вось мы нібыта пра ўсё і ўжо і сказалі. Да, я думаю, просто я зараз неяк карацей казаў там без доўгіх аповедаў там, да, пра сваё жыццё і всякое такое, больш грунтоўна падышоў, таму людзям будзе лепш, больш спадабаецца, думаю, чым першапачатковы раз. Вось, але глядзі, галоўна як бы, ну нават уже калі нават не за нас, то ўсё адно трэба ўдзельнічаць у выбарах Координацыйнай рады, таму што калі ты не ўдзельнічаеш, то як бы да, ну типа, які плюс, што ты не ўдзельнічаеш? Ну да, ты не згубіў 5 хвілін свайго часу, не зайшоў у аплікацыю, не зарэгістраваўся, не прагаласаваў. Але мінусы это тое, што прадстаўляць беларусаў, ну, да, разам з Ціхановскай будуць людзі, якія могуць мець зусім дзіўна нейкія ідэі, пасля якіх там на нас могуць перастаць звяртаць увагу там, ці напрыклад вот як бы, да, еўрапейскія чыноўнікі, там асабліва ў Літве, вельмі скептычна да беларусаў ставяцца, пастаянна хочуць нейкія рэстрыкцыі прыдумаць, абмежавання. І вот там адзін Кнуровіч ёсць такі блогер, не ведаю, палітык назваць, эксперт, ён недавно перадачы сказаў, што яму не шкада беларусаў, якія стаяць на мяжы. І вот уяві, калі такія людзі іх абіраюць кудысьці, і ён потым на сустрэчы это кажа з чыноўнікамі, што не шкада, ну як бы яны такі, ну не шкада, так мы давайте вообще ўсе пераходы закрыем, няхай там ці беларусы сядзяць, іх не шкада, ёсць мільён іншых людзей, якіх шкада, на іх не будем губляць час, і як бы ось, мне было дзіўна, што такое кажа чалавек, які кандыдат на выбарах, ну, за якого будуць вот, акурат галасаваць людзі, хутчэй, якіх яму не шкада. Ну, кошмар. Ось. Таму і трэба, ну, удзельнічаць у выбарах, каб беларусаў прадстаўлялі беларусы, якім шкада беларусаў. Якім шкада беларусаў. Ну, якія хвалююцца беларусы, да. Умоўно. Ну, калі антытэзу, да, сказаць, то шкада. Ну, тут я маю на ўвазе, якія клапацяцца пра беларусаў, вот, моладзевы наступ, да, напрыклад, пра візы, каб беларусаў не выкрэслівалі з еўрапейскай сям'і.
і нас дадалі да яе. Так. Я ўжо не памятаю, мы ў першым частцы размаўлялі пра тое, што беларусам лепш часцей бываць у Еўропе ці ў гэты час, але ну па выніку што? Да, трэба ў Еўропе не бываць госцем. Да, трэба в Еўропе бываць часцей. Ну, я просто з гэтай думкай згодзін, таму што калі беларусы будуць там замест Прагі, там, Берліну ездзіць у Санкт-Петербург і Маскву, для нас гэта горшы варыянт, я думаю. Это просто катастрофа, да, таму да, трэба з гэтым змагацца, і мы вот хацім выкарыстоўваць міжнароднае прызнанне, тому што не так-то і шмат паўнамоцтваў, да, у Координацыйнай рады. Адна з іх не шматлікіх, это дасяг да еўрапейскіх чыноўнікаў. І пасля 2020 года прыйшоў уже 24 год, і шмат хто забыў пра гэтыя пратэсты, асабліва пасля пачатку ўварвання Расіі ў Украіну паўнамаштабнага, і ну, трэба нагадваць пра нас, раз ёсць такая магчымасць, і прасоўваць беларускую павестку. Так, згоден. Так, Яўген, дзякуй, што завітаў да нас у госці. Спадзяюся, што ты прыйдзеш якась проста абмеркаваць навіны, таму што у нас сёння... Так, ласка, сёння был такі. Цікавы. Тым болей, што я ўжо амаль навучыўся, як здымаць падкаст. Мы зробім яшчэ лепш. Так, ну, тому што мы-то звычайна, хто можа першы раз зараз нас слухае, то мы звычайна абмяркоўваем навіны з такой лібертарыянскай кропкі зору. А вот сёння у нас такі трохі бонусны, незвычайны выпуск выйшаў пра Координацыйную раду. Спадзяюся, всем было цікава. Калі у вас ёсць пытанні да Яўгена, да нас, то пішыце іх у каментах. Да, дзякуй, Яўген, і да пабачення. Дзякуй усім, да пабачення, жыве Беларусь. Да, жыве вечна.